Прафесія званара рэдкая, знайсці такога спецыяліста няпроста. На дапамогу прыйшлі сучасныя тэхналогіі, сістэма электроннага званара. Перш чым яе ўсталяваць, старыя званы спусцілі ўніз. Выбралі тыя, якія яшчэ могуць служыць, размясцілі іх па нотах і дадалі 5 новых. Потым увесь гэты бронзавы аркестр узнялі на вежу, падключылі электроніку і званы загучалі. Самы лёгкі важыць 5 кілаграмаў, ён і самы звонкі. Чым цяжэйшы звон, тым больш насычаны гук. Вага самага цяжкага 350 кілаграмаў. Управленне сістэмай ажыццяўляецца праз дадатак. У планавальніку задаюцца час, дні і мелодыі. У сістэме 45 варыянтаў гучання, будзённыя і нядзельныя мелодыі, перазвон і добравест. Колокол, он имел такое важное значение для нашего славянского народа. Помимо того, что колокола призывали человека к храму на богослужение, колокола еще информировали людей о важности богослужения, в зависимости от звучания колоколов. Зараз ад пачатку новага дня звон будзе абвяшчаць штодня ў 7 раніцы. Далей кожную гадзіну да 22. Асобныя мелодыі прадугледжаны да пачатку і заканчэння богаслужэнняў, а таксама для святочных дзён. Дарэчы, самы старажытны захаваны звон сабора быў адліты ў 1800 годзе. У сучасным аркестры ён не ўдзельнічае. Знаходзіцца на другой вежы і ўжо стаў часткай гісторыі.